Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Скончила практикування. Ох, можна криху відпочити, а потім знову зайнятися вечірньою гімнастикою. Рмау! Привітання, сябри! Долучайтеся до моєї розмінки. Наступне практикування. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добрий вечір усім. Салют, Яна. Фарбу принесла. Пропонуєш помалювати? Ні, малювати ми не будемо. Рмау. А фарби тоді навошта? Я буду міняти свою афарбовку. Ого. А навошта? Як навошта? Мені надокучило бути рижий. Рмау. Мені здається, тобі вельми пасує. Дякую, відомо. Але не ходіть же усе життя одного кольору. Я прочитала, що рижий не вельми модно у цьому сезоні. Ну, даєш, Яночка. А який колір більш модний? Зараз треба носити строкате чи полосате. Щиро кажучи, не уявляю тебе строкатий, Яночка. І полосатий не уявляю. Нічого, уявиш. Ось убачиш, буде вельми пригожа. Ой, не що я хвалююся. Не хвалюйся, Рися. Ліпш бери пензлик і малюй. Що малювати, Рмау? Плями чи полоски. Дик плями ці полоски. А як ти лічиш, що мені буде більш пасувати? Не ведаю, я у моді, щиро кажучи, не розбираюся. Так, треба з чогось і почати. А там убачимо. Давай, малюй полоски. Рмау. А якого кольору? Може, чорно-біле, як у зебри? Упевнена? Чи зробити чорні полоски, як у тигра? Дик що? Мені брати чорну фарбу? Ні, бери білу. Її можна буде, коли не сподобається, замалювати іншим кольором. Добре. Де повинні бути полоски? Ой, Рися, скільки питань, малюю жо. Давай з лапок почнемо. Давай. Тільки гляди, щоб полоски були ровні. Добрый вечер, сябры. О, привітання, Тимофій. Добрий вечір, Рмау. Малюете? Ой, добрая справа. Только на чим? Где у вас папера? А яна нам не потрібна. Ми будемо малювати на мені. Яна вирішила змінити фарбовку. Вось дикну. А що такого? Мені надокучило бути рижий. Хочу стати більш модною, строкатой чи полосатой. Тимоч, отговори Яну, коли ласка. Не, отговорвать мы нікого не будем. Ось так, Рисечка. Гэта ти, боязливка. А Тимыч зараз візьме пензлик, і я стану новою Яною. Не, чакай, Яночка. Давай спочатку узгадаем, навошта жывёлам плямы і полоски. Як навошта? Для пригожості, відомо. А вось і не. Давайте, узгадвайте полосатых жывёл. Наприклад, мой суродзіч сямейства каціных тигр. Выдатна. Дык вось, чорна-жоўтыя палосы робяць гэтага драпежніка незаўважным у зарасніках. Контуры цела разбіваюцца на асобныя часткі, і ахвяра не заўважае, як тыгр падкрадваецца. Жах який. Так, я передумала бути як тигр. А зебри полоски навошта? Яна ж не драпежниця. Ні до кого не подкрадывается. А зебрам палоскі патрэбны, каб заблытаць дакучлівых насякомых. Мам, сапраўды, у Афрыцы вельмі много небяспечных мух, якія балюча джаляць. Менавіта, насякомыя бачаць паласатага коніка ў агульных рысах, але арганізаваць на яго пасадку вялікая праблема. Ратавацца ад насякомых мне таксама не трэба. Тады намалюй мне узоры, Тимыч, як на крылах мотылькоў. Ай-ёячкі. Пусть табе і айоечкі, Рыся.
Мотыльки так ладно афарбованы так ярко, просто для прыгажости. Не пагаджуся з табой, Яночка. Матылькі сваёй афарбоўкай падманваюць ворагаў. Як падманваюць? Напрыклад, намаляваныя ўзоры на крылах некаторых матылькоў сініцы прымаюць за шырока адкрытыя вочы савы. І не нападаюць. Рмаў, выдатна прыдумана. Гэтая з'ява ў прыродзе называецца мімікрыяй. Не, гэтае мне таксама не патрэбна. А яшчэ ёсць варыянты? Ёсць, напрыклад, некаторыя жывёлы маюць вельмі яркую афарбоўку. О, мне падыходзіць. Чакай, Яначка. Такі колер патрэбны жывёлам, каб папярэдзіць ворагаў, што ім ёсць чым абараніцца. Рмаў, цікава. Напрыклад, на скуры жаб-дрывалазаў знаходзіцца моцная атрута, таму яны не хаваюцца. Рмаў, наадварот, кажуць усім: папярэджваю, не чапай мяне. Гэтая афарбоўка якраз так і называецца папераджальная. Ой, не, я не хачу нікога папярэджваць. А яшчэ ў жывёльным свеце папулярна афарбоўка-маскіроўка. Так, зайцы ўзімку становяцца белымі, каб быць нябачнымі на снезе, вавёркі шэрымі, каб злівацца са стваламі дрэў. Значыць, афарбоўка кожнай жывёлы мае сэнс? Вядома, ніхто не выбірае сабе колер па модзе. Дык што, Яначка, якую афарбоўку ты выбіраеш? Для маскіроўкі ці для папярэджвання? Рмаў. Ніякую. Я перадумала мяняць колер. Застануся рыжай ліскай. Вось і правільна. Табе і твая афарбоўка вельмі пасуе. Я лепш буду насіць сукенкі з рознымі узорамі. І паласаты, і стракаты, і яркія. Правільна, Яначка. Тады прыбірай фарбы. Потым прыбярэш, бо зараз мультфільм пачынаецца. Давайте глядзець. Угу. А зараз мне час дадому вяртацца, а вам да адпачынку рыхтавацца. Бяжы мыць тварыкі, чысціць зубкі. И отправляемся у ложечки на мягкие подушечки под любимые кодрочки. Рмаў. Добраныч, сябры. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай,